не требуем, хотя бы доплатили до прожиточного. Дайте прожиточный, хватит. У вёсцы Шчадрын Жлобінскага раёну большасць жыхароў працуе на сельскагаспадарчым прадпрыемстве «Шчадрынскае». Я работаю животноводом. Работаю на три сарая. Раньше как бы, ну, зарплаты по 400 получали, и за 400 получали. За студзень працаўнікі прадпрыемства атрымалі вельмі малыя заробкі. Было начислено 233 на руки, ну, там исполнительное, все на руки я получила 90 рублей. Мы задали главному зоотехнику вопрос, почему так мало? Нам ответили, все вопросы на райисполком. Все. Таццяна Давыдова працуе аператаркаю машыннага даення. Работала месяц, 29 дней, без выходных. И получила 136 рублей только. Все. Наталля Каверына працуе на малочнай ферме ўжо шмат гадоў. На нашу зарплату, что мы получаем, надо выписать дрова. Дрова стоят 130 рублей, плюс посек 60 и 60 порезать. Вот 250 рублей только на одну телегу. На зиму их надо 5. Раз мужчины нет, надо самой. За студзень спадарыня Наталля атрымала 320 рублёў заробку. Я работала и в праздники, и в выходные. 31 рабочий день. Мне не заплатили за них. Ну, премия к юбилею 50. Так, 5 за совместительство, 49 за стаж. Новы комплекс малочнай фермы, дзе працуе спадарыня Наталля, пабудавалі 5 гадоў таму. Но я работаю тут учетчиком сельхозпродукции на МТФ 600 голов. Надоі малака за апошнія месяцы скараціліся ў некалькі разоў. И сено, ну, все было, як бы. И доярки получали зарплату от 1000 до больше. Працаўнікі наракаюць на адсутнасць добрай кармавой базы для жывёлы. Ну, когда комбикорм дают, то больше же молока надаивается. И комбикорму нет где-то с года уже. Разам са Святланаю Якіменкай рушым на ферму нумар 1, дзе яна працуе. За 100 літраў надоенага малака жанчына атрымлівае 1 рубель 68 копеек. Ой, блин, я показывать не хочу. Ну да. Даже вот таких коров доим. Часта кароваў з гэтай гаспадаркі пераводзяць на суседнюю, новую ферму. А 600 в приоритете, потому что там новый комплекс. Там должны стоять коровы высокоудойные, которые дают больше молока, чем на этой ферме. Вот таким силосом кормим коров. С ноября месяца требуем сена, сено привозят раз в год. И они поэтому они столько и молока дают. Каб разабрацца ў сітуацыі, мы звярнуліся да старшыні Шчадрынскага сельсавету. На відэаздымку яна не пагадзілася. Были нарушения трудовой дисциплины у них, поэтому и такие зарплаты соответствующие. Но дело в том, что как бы документально они не успели оформить, удержать у людей удержали, а документально не успели оформить. Поэтому, естественно, это вина бухгалтерии. Ну, они вину признали, ну и людям будут возвращены это. Адмыслоўцы ў такім выпадку раяць звяртацца да органаў кантролю. Это существенное нарушение. То есть за это руководителя подвергают или накладывают на них административную ответственность. Вот. Этим занимается прокуратура, орган, который в течение 10 дней должен провести проверку и как-то отреагировать на данную ситуацию. Департамент госинспекции по труду тоже, но они занимаются чуть дольше, это в течение месяца. И можно сразу обращаться в случае этой ситуации в суд. Спадарыня Святлана спадзяецца, што яе правы на атрыманне годнага заробку будуць адноўленыя. Нарушение есть, пускай оно подтвержденное будет документом, а не голословное обвинение, которое они сказали, что все виноваты. Пакуль гэты сюжэт рыхтаваўся да эфіру, стала вядома пра звальненне дзвюх працаўніц Тацяны Давыдавай ды Ірыны Баранавай. Прычыны нібыта парушэння працоўнай дысцыпліны. Жанчыны плануюць абскардзіць гэтае рашэнне. Я могу снимать полное право по закону. У апошні момант апекуны 13-гадовага хлопца, на вачах якога забілі сабаку, сустрэчу з намі адмянілі. Але на месцы таго здарэння ў пасёлку Сасновым, што паблізу Мазыра, з намі пагадзіўся сустрэцца спадар Ігар. Ягонага сабаку Роджера таксама забілі мазырскія лаўцы. В один день, когда мы приехали, мы не обнаружили нашего друга. Прошло 3-4 дня поисков, может, да, 4. Потом, говорит, соседка из разговора с другой соседкой. А чего они его ищут? Его же убили. Каля буды засталася толькі вяроўка, на якой Роджер быў навязаны. Вот этот карабин, вертлюжок, так называемый, как в рыбалке, на него одевался вот такой вот для альпинистов карабин. Его мог только открутить человек. Человек, потому что я лично зажимаю все эти карабины, я знаю, что я делаю. На дзеянні лаўцоў сям'я Астахавых падала заяву ў міліцыю. Участковый к нам пришел, но сказали, что в нашем деле отказано и возбуждено новое дело, так как на нас подал заявление председатель сельского совета, якобы мы на него бросались в кабинете, угрожали на него, ему. Значит, суд состоялся, но в ходе суда как бы мы дело выиграли, и председателю было отказано. У пасёлку Сасновым здарылася яшчэ одна гісторыя. Вот эти три окна, где мы жили с мужем, и здесь мы оборудовали лежанку, здесь была ее мисочка с едой, где мы могли с ней каждый день мы контактировали. Какие были добрые отношения у меня с собакой. Вот, вот моя собака. Бровочка, девочка ты моя, вот такая красавица. Бровочка, брова. У Бровы былі прышчэпкі, яна была стэрылізаваная і чыпаваная, аднак і яе застрэлілі. Мне обещали уволить ловцов. В конце концов, я узнаю, что уволили одного ловца. Второй остается работать. Именно этот человек, который продолжает до сих пор творить беспредел, самодурство, самовольство. Человек, который склонен к жестокости и склонен к неоправданным поступкам. Маленький. Бросили тебя тут. Бросили маленького. Кірыл Мельнічэнка выратаваў гэтага шчанюка з ямы, куды скідаюць застрэленых жывёлінаў. Вы просто ударили об угол кольца бетонного и кинули вниз умирать. Внизу видим много собак, некоторые с ошейником. Праз пэўны час сабачка сканаў. Мясцовы райвыканкам адказаў на скаргу адпіскаю. Привлечен к дисциплинарной ответственности в виде выговора. Также информируем вас, что Каркошка дополнительно проведена обстоятельная беседа о недопустимости действий, влекущих за собой порождение жалоб от населения. Как видим мы, исходя из последних событий, случаи повторяются еще более жестоко. Ва ўсіх гэтых выпадках забіваў жывёлу адзін і той жа працаўнік Мазырскага райжалкамгасу. Кіраўніцтва дагэтуль не адхіліла яго ад працы. Сейчас в любом случае просто служебное расследование, правильно? Служебное расследование. На основании этого служебного расследования будут какие-то выводы. Если там его вина какая-то подтвердится, сейчас второго человека взяли, на эту же работу не всё это людей найдешь. Никто, ну, не каждый соглашается, вы же понимаете. Если там что-то подтвердится, то, естественно, мы с ним, ну, контракт расторгнем в любом случае. Пасля выпадку з хлопчыкам пацярпелыя ад дзеянняў мазырскіх лаўцоў пачалі аб'ядноўвацца. Мы будем идти до конца, мы будем бороться, и мы хотим доказать, что именно не только даже в нашем городе, вообще у нас по всей стране происходит такой беспредел, и именно что ловцы не являются ловцами, что не являются убийцами, и нам нужно доказать, что они это делают, и постараться как-то вообще сделать так, чтобы этого не было, чтобы все собаки, все животные, в принципе, были живы-здоровы. У якіх выпадках дазволены адстрэл жывёлы і як мусяць рэагаваць камунальнікі на бадзяжак? Глядзіце ў нашай наступнай рубрыцы «Ведай свае правы». Выпадкі забойства хатніх гадаванцаў прадстаўнікамі камунальных службаў сталі ўсё часцей з'яўляцца ў навінах. Прычым нярэдка гэта здараецца проста на вачах у гаспадароў. Сітуацыю мы абмеркавалі з дырэктаркаю Цэнтру абароны жывёлы «Анімалекс». У якім выпадку дазволены адстрэл жывёлы? В исключительных случаях по решению местных распорядительных органов животные подлежат отстрелу. Исключительность случаев сейчас не определена, то есть все равно должно было быть оформлено решением исполкома. Но в нашей практике это обычно общее решение, оно на конкретное время принимается. Либо от какой-то даты и бессрочное. Ці могуць камунальнікі праігнараваць скаргу на бадзяжную жывёлу? Любое животное без надзора хозяина подлежит отлову либо отстрелу. И получается, что если поступают жалобы к коммунальным службам, они обязаны отреагировать и направить туда отлов или отстрел. Ці мусяць камунальныя службы правяраць наяўнасць у жывёлы гаспадара? Юридически имеют право не проверять, чья это собака, чье это животное. Но фактически, если мы говорим про практику, и, например, приезжает коммунальник, а это животное потерялось, и владелец вполне себе может подать в суд. Ці можа камунальнік застрэліць жывёлу ў двары прыватнага дому? При отлове и отстреле никакая служба не имеет права заходить на частную территорию, которая огорожена забором. То есть здесь 100% имеет право владелец никого не пускать. Што трэба рабіць, калі на вашых вачах збіраюцца забіць хатняга гадаванца? Первое – это сообщить коммунальникам, что это ваша собака. Возможно, предоставить какие-то доказательства. Это может быть ветпаспорт, либо регистрация собаки, регистрационный жетон. Што рабіць, калі вашага хатняга гадаванца застрэлілі? Я рекомендую сразу обращаться в суд по поводу компенсации и по поводу признания нарушений правил отлова. Как бы животное, понятно, не вернуть, но если таких случаев с судами будет больше и больше, они перестанут стрелять и начнут проверять хозяев. Другое дело, что у нас абсолютный правовой нигилизм, и люди не знают своих прав, судов боятся как огня, и для того, чтобы обратиться в суд, нужно тоже нанимать юриста, а денег, понятно, нет. Як разобраться без отлову и отстрелу с жывёлаю, якая палохае мінакоў? Первое, предлагаю договориться с хозяином напрямую. Второй вариант, можно через участкового действовать. То есть участковый, можно сообщить участковому, участковый приходит, проводит беседу с владельцем. Обычно этого хватает, чтобы собака переставала бегать по улице. Ну и уже следующий шаг, если уже совсем ничего не действует, можно обращаться в коммунальные службы, и тогда приедет отлов, ну или отстрел. Ці плануецца заканадаўча забараніць адстрэл жывёлы? Мы добились того, что Министерство ЖКХ хочет ввести запрет на отстрел. Но что будет дальше, мы пока не очень понимаем. Но другая проблема, а куда мы денем этих животных? То есть что будет дальше с ними и в какие пункты мы их повезем? Потому что, ну, проблема бездомных животных стоит очень остро в Беларуси, в том числе потому, что ответственности хозяина нет никакой. И мы, с одной стороны, выступаем за отмену отстрела, с другой стороны, мы выступаем за ужесточение ответственности владельцев. Такім чынам, варта памятаць, любая бадзяжная жывёла падлягае адстрэлу або адлову. Камунальнікі не маюць права страляць або вывозіць жывёлу з прыватнай тэрыторыі. На адстрэл жывёлы мусіць быць пісьмовае распараджэнне мясцовых уладаў. Калі вашага гадаванца забілі, трэба адразу ж звяртацца ў суд. У вёсцы Сёмкава, што пад Менскам, месціцца сядзібна-паркавы комплекс 18 стагоддзя. Калісьці ён належаў апошняму менскаму ваяводу Адаму Хмару. Праз 2 гады споўніцца 250 год гэтаму палацу. Доледам быў знакаміты італьянец Карлос Пампані. Менавіта ў гэтым палацы Адам Хмар, апошні мінскі ваявода, прымаў апошняга караля Рэчы Паспалітай па паданні Станіслава Аўгуста Панітоўскага, і пад яго прыём была спецыяльна аздоблена каралеўская зала. Гэты комплекс гісторыка-культурная каштоўнасць рэспубліканскага значэння другой катэгорыі. Але аб'ект не быў аформлены належным чынам і не зберагаўся, не ахоўваўся. Спадарыня Тацяна стварыла петыцыю і накіравала яе ў Міністэрства культуры ды мясцовым уладам. Пасля гэтага на сядзібе адбыліся пэўныя працы для добраўпарадкавання. І нарэшце з'явілася ахоўная шыльда, і зараз ужо кожны, хто яе бачыць, ведае, што гэта аховамы аб'екты і прычыненне шкоды караецца законам. У свой час тут, у сядзібе Хмараў, дапрацоўваў сваю паэму «Новая зямля» Якуб Колас. Менавіта на гэтых прыступках сядзеў Якуб Колас у атачэнні дзяцей мясцовых, і захаваўся архіўны фотаздымак. Да ўсяго, падчас раскопак на тэрыторыі комплексу знайшлі памятную пліту пазамінулага стагоддзя. Зараз яна пад адкрытым паветрам, і ўжо на камні песчаніку з'яўляюцца плямы рудыя, лішайнік, што сведчыць аб тым, што пачынаецца імклівае псаванне гэтага помніка. Ён патрабуе кансервацыю. Таксама валанцёры накіроўвалі зварот у Менскі аблвыканкам. І сёлета атрымалі адказ. Абяцаннем выканаць работы па кансервацыі аб'ектаў комплексу, у тым ліку зачыніць аконныя і дзвярныя праёмы. Прац па кансервацыі пакуль што не адбылося. 7 гадоў таму ў межах праекту «Міжнародны цэнтр сям'і» пачыналася добраўпарадкаванне тэрыторыі сядзібы. Была расчышчаны падвалы, сутарэнні самой сядзібы, былі знойдзены шэраг артэфактаў вельмі цікавых, ну і фактычна быў створаны музей. Але праз 2 гады праект закрылі, бо не было фінансавання. Фактычна Сёмкава становіцца зноўку тыповым аб'ектам, дзе, на жаль, тыповае стаўленне такога занядбання. Чаму ж мясцовае кіраўніцтва не займаецца кансервацыяй ды захаваннем гістарычнага аб'екту? Вот. Но консервации не подлежит, потому что это очень сложный процесс. И консервируют объект, который находится в стадии строительства, а там надо возрождать, то есть. Якія захады трэба зрабіць, каб выратаваць комплекс ад разбурэння? Першае, я б рэкамендаваў максімальную публічнасць у гэтай справе. Вот я ведаю, што плануецца праводзіць фэст, это класная ідэя, артыкулы, рэпартажы, все што заўгодна. Другі момант — гэта пісаць лісты ва ўсе структуры ўлады, пачынаючы ад райвыканкаму, заканчваючы мінкультам, з патрабаваннем кансервацыі аб'екта як мага хутчэйшай. Спадарня Тацяна не губляе надзеі, што сядзібу Хмараў усё ж такі атрымаецца ўратаваць. Сядзібна-паркавы комплекс мае статус рэспубліканскага значэння, то бок мае права на належны нагляд, на кансервацыю, і вельмі хочацца спадзявацца, што гэтае права будзе рэалізавана.